Мы пачынаем эфір са страшнай навіны. Аўтобус дзіцячай футбольнай камандай з Рэчыцы трапіў пад удар беспілотніка ў Бранскай вобласці. Дзяцей везлі на адпачынак у расійскі Геленджык. Паводле апошняй інфармацыі, у аўтобусе былі 44 пасажыры, з якіх 28 дзеці. Наступствы удару катастрафічныя. Загінула жанчына, жонка трэнера каманды, якая суправаджала маладых спартоўцаў. Сама меней 6 чалавек атрымалі раненні рознай ступені цяжкасці. 4 з іх няпаўнагадовыя. Як паведамляе Міністэрства аховы здароўя Расіі, адно беларускае дзіця цяпер у цяжкім стане. Трагедыя жудасная, але давайте прааналізуем яе кантэкст. Час і абставіны ўдару прымушаюць разглядаць падзею не проста як выпадковасць вайны, а як спланаваную цынічную правакацыю Масквы супраць Беларусі. Напярэдадні Александр Лукашенко дае гучнае, абсалютна нетыповае для сябе інтэрв'ю арабскаму тэлеканалу Аль-Арабія. Ён раптам уключае міратворца, публічна просіць прабачэння ва Владзіміра Зеленскага, заяўляе, што з боку Беларусі ваенных дзеянняў чакаць не варта, і нават прызнае ўласную слабкасць, кажучы, што адкрыццё другога фронту станецца катастрофай. Эксперты аднагалосна ацанілі гэта як сігнал Захаду і Кітаю, як спробу дыктатара дыстанцыявацца ад Крамля і выгандляваць сабе месца за сталом будучых перамоваў. У Маскве такіх рэчаў не даруюць. Расія, якая ўгразла ў крывавай вайне, жыццёва неабходна ўцягнуць Беларусь у беспасярэдні канфлікт, выпацкаць беларусаў крывёю і пазбавіць Лукашэнку любых шляхоў да адступлення. І вось, праз лічаныя дні пасля міралюбных заяваў дыктатара на тэрыторыі Расіі беспілотнік б'е менавіта па беларускім аўтобусе з дзецьмі. Ідэальны казус белі, нагода для вайны, злепленая паводле класічных крамлёўскіх метадычак. Замест таго, каб задаць рэзоннае пытанне, чаму расійская СПА прапусціла дрон, ці быў ён сапраўды ўкраінскі, як увогуле стала магчымым, што транспарт з беларускімі дзецьмі пусцілі па прыфрантавой трасе. Дзяржаўныя машыны прапаганды абедзвюх краінаў зліліся ў адзіным экстазе. Расійскі следчы камітэт адразу заводзіць крымінальную справу паводле артыкулу тэракт. Афіцыйная прадстаўніца расійскага МЗС Марыя Захарова ўжо істэрычна заяўляе пра кіеўскі рэжым, які палюе на дзяцей. І што робіць беларуская дзяржаўная прапаганда? Яна паслухмяна і сінхронна падпявае расійскім гаспадарам. Беларускія дзяржаўныя СМІ бяздумна тыражуюць заявы Захаравай і расійскіх чыноўнікаў. Лукашэнкаўскія медыа адпрацоўваюць крамлёўскі наратыў, канчаткова здаючы інфармацыйны суверэнітэт Беларусі. Пакуль прапаганда шукае ўкраінскі след, рэальныя беларусы ў сацыяльных сетках кіпяць ад гневу. І гэты гнеў скіраваны зусім не туды, куды хацелася б уладам. Людзі ў шоку ад іншага. Хто з чыноўнікаў ад спорту дазволіў узгадніць дзіцячы маршрут праз Бранскую вобласць, рэгіён, дзе штодня ідуць баявыя дзеянні. І галоўнае, пра што думалі бацькі, адпраўляючы сваіх дзяцей адпачываць у краіну-агрэсарку, якая вядзе паўнамаштабную вайну. Гэтая трагедыя, страшны вынік існавання ў паралельнай рэальнасці. Дзяржава, якая крычыць пра мірнае неба, спакойна адпраўляе дзяцей транзітам праз вайну. А дыктатар, які яшчэ учора прасіў прабачэння за рэзкія словы, сёння атрымлівае ад Масквы крывавае папераджэнне. З гэтага расійскага карабля ты ўжо нікуды не сыдзеш. Святлана Ціханаўская адрэагавала на трагедыю ў Бранскай вобласці, дзе пад удар дрона трапіў аўтобус з маладымі футбалістамі з Рэчыцы. Лідарка дэмакратычных сілаў назвала здарэнне вынікам злачыннай безадказнасці чыноўнікаў, якія скіравалі дзяцей праз зону ваенных дзеянняў. Ціханаўская абвінаваціла Расію як агрэсара і дзяржаўную прапаганду, якая стварае фэйкавую ілюзію бяспекі. Яна заклікала беларусаў не рызыкаваць жыццём і адмовіцца ад паездак у Расію. Смяротнае ДТЗ здарылася сёння каля паловы на 4-ю раніцы на шашы Будакашалёва, Чачэрск, Краснаполе. 26-гадовы кіроўца Фольксвагена збіў лася, які раптоўна выбег на праезную частку. Удар быў страшнай сілы. 18-гадовы пасажыр легкавіка загінуў на месцы здарэння. Яшчэ 3 пасажыраў маладых людзей ва ўзросце ад 16 до 19 гадоў з траўмамі даставілі ў больніцу. Дзікая жывёліна таксама загінула. На месцы здарэння працавалі следчыя і даі. Будьце максімальна асцярожны ў зоне дзеяння знакаў «Дзікія жывёліны». А ўчора ў Бабруску пад колы грузавіка трапіла жанчына. Здарэнне адбылося на вуліцы Будаўніку. 22-гадовы хлопец за стырном фуры Івэка здаваў назад да месца разгрузкі тавару і не заўважыў чалавека. Пенсіянерку з траўмамі аператыўна шпіталізавалі, даі Магілёўскай вобласці заклікала кіроўцаў да максімальнай канцэнтрацыі, асабліва пры руху рэверсам, а пешаходаў быць пільнымі і самастойна клапаціцца пра ўласную бяспеку.
У соцсетках набирае папулярнасць відэа дзіўнай істоты, якую знялі на дарозе ў Добружскім раёне. Худы звер з кароткім хвастом і плямістай поўсцю выклікаў бурныя дыскусіі ў супольнасці Трэц. Жарты пра міфічную чупакабру хутка змяніліся сур'ёзнымі версіямі ад хворай рысі да рэдкага для нашых мясцінаў шакала. Ёсць дагадкі, што ў аб'ектыў відэарэгістратара трапіў афрыканскі сервал, які мінулым летам збег ад гаспадароў на Гомельшчыне. Пішыце і вы ў каментарах, хто гэта на відэа. Расійскі Рассельгаснагляд вярнуў Беларусь буйную партыю свежых агуркоў. 18 тоннаў гародніны везлі з Менскай вобласці на маскоўскі рынак Фуд-Сіці, аднак фуру спынілі ў Смаленскай вобласці. Падчас фітасанітарнага кантролю высветлілася, што маркіроўка на упакоўцы не супадае з звесткамі ў дакументах. Сертыфікат прызналі несапраўдным. Увесь груз завярнулі назад, а беларускага перавозніка прыцягнулі да адміністрацыйнай адказнасці. У Беларусі афіцыйна зарэгістравалі першы аналаг знакамітага дацкага прэпарату на аснове семаглутыду. Гэтыя лекі для пацыентаў з цукровым дыябетам другога тыпу набылі сусветную вядомасць дзякуючы свайму эфекту хуткага скідвання вагі. Раней арыгінальны сродак даводзілася ўвозіць кропкава па разавых дазволах, у звязку з чым у аптэках часта ўзнікаў дэфіцыт. Цяпер Міністэрства аховы здароўя сертыфікавала расійскую альтэрнатыву ад кампаніі «Герафарм». Лекі ўжо даступныя для пацыентаў і будуць у сталай наяўнасці. На беларускім рынку ў працы фіксуюцца змены. Паводле Мінпрацы ў краіне пачала зніжацца колькасць свабодных рабочых месцаў. На пачатак чэрвеня наймальнікам патрабавалася 134,5 тысячы работнікаў. Гэта амаль на 15 тысячаў менш, чымся 2 месяцы таму. Пры гэтым колькасць афіцыйных беспрацоўных крыху вырасла і складае 3,5 тысячы чалавек. Найбольшы кадравы голад традыцыйна адчуваецца ў сталіцы і Менскай вобласці. А вось менш за ўсё вакансіяў адкрытыя на Віцебшчыне. Эксперты адзначаюць, што амаль 70% ад усяго попыту па-ранейшаму прыпадае на рабочыя спецыяльнасці. Магілёў рыхтуецца маштабна адзначыць дзень гораду, і для жыхароў ужо падрыхтавалі адмысловыя падарункі. У сераду 24 чэрвеня на вуліцы Індустрыяльнай урачыста адкрыюць новы сучасны скаладром, але не толькі. У пятніцу ўвечары а палове на 10 на Дубравенцы адбудзецца доўгачаканы запуск святочнага фантана. А ўжо ў суботу з 14 гадзіны гасцей чакаюць у Яраслаўскім дворыку на пешаходнай вуліцы Ленінскай каля дому суполкі Хабат. Мерзнуць беларусам засталося нядоўга. У краіну ідзе сапраўдная летняя спёка. Калі сённяшняя серада яшчэ застаецца халоднай і дажджлівай, то ўжо з чацвярга надвор'е пачне выпраўляцца. У выходныя слупкі тэрмометраў упэўнена перасякуць па знаку плюс 30 градусаў. Такое надвор'е ідэальны час для адпачынку. У Менску ўжо вызначаны амаль 200 легальных месцаў для шашлыкоў. Сярод асноўных пляжы Менскага мора, Драздоў і Цнянкі, Лошадскі, Студэнцкі і Вязанскі паркі. Ратавальнікі МНС нагадваюць, разводзіць агонь дазволена толькі ў мангалах, не бліжэй за 7 метраў ад будынкаў, а пад рукой абавязкова трэба мець ваду альбо вогнетушыцель. На гэтым развітваюся з вамі, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе і сваіх дзяцей.